Вы ўсе зрабілі вельмі шмат для таго, каб быць тут, быць часткай таго, што мы робім. Гэта каманда складаецца з пар. Гэта самая працяглая місія па каланізацыі планет з тых, што існавалі. І кожны на зямлі сапраўды ўдзячны вам за цяжкую працу, за самаадданасць. Тут мы ствараем гісторыю. Гэта пшаніца. І якая верагоднасць знайсці знаёмую расліну на іншай планеце? Хто пасадзіў яе? Вы чуеце гэта? Што? Нічога. Ні птушак, ні жывёл, нічога. Што тут здарылася? Запавет, вы меня чуеце? Запавет, яны ідуць. Што адбываецца? Трэба, каб ты падняўся, ты мне патрэбен. Трэба супакоіцца, супакойся. Не чапай мяне. О, гэта толькі пачатак новага жыцця. Дзе яно? Выпусці мяне адсюль! Трымайся! Вось што!